Апавяданне 11. Жабер трава. Жыў некалі ў гэтым краі абазнаны цыган Шылка, які ведаў сілу духаў, што маюць уплыў на людское здароўе, лекаваў хворых, выведваў таямніцы лёсу, прадказваў будучыню. Варожачы ніколі не памыляўся, а таму адусюль сыходзіліся да яго параіцца старыя і маладыя. Увечары, пакуль яго сям'я, што разышлася па наваколлі, збіралася ў шацёр, ён раскладаў розныя сухія зёлкі, што дапамагаюць жывёле і людзям. І калі ўрупіўся ў сваю працу, малады чалавек, якога звалі Адольф, ціха падышоў і перапыніў яго маўчаннем. Як маешся, Шылка? Прыйшоў да цябе даведацца, які мяне лёс чакае, якая будучыня ў Альмы і што яна пра мяне думае. Шылка ўзяў Адольфаву руку, нахмурыў лоб і, моўчкі гледзячы колькі хвілін на далонь, ківаў галавою і паціскаў плячыма. Нарэшце глянуў яму ў вочы і сказаў: «Не пытай, пане, ні пра лёс Альмы, ні пра сваю будучыню». Чаму? Хачу ведаць, хачу як найхутчэй сарваць заслону з вачэй. Прыкладі да скроні, жабер, траву. У такія маладыя гады спадзе з вачэй сатканая з пекных колераў заслона, што закрывае ад цябе будучыню. Хачу мець гэтую траву. Маеш шмат цікавасці. Але ці столькі ж у цябе адвагі? Спытаў Шылка. Скажы, дзе расце, дайду я поўначы і сярод дзікіх звяроў. Ідзі туды, дзе бачыш з левага боку дзве пясчаныя гары. А ўнізе на імшарыне растуць дробныя бярозы і вербы. Бераг возера парос густым трысцём, а на тым месцы, адкуль пачынаецца галявіна, убачыш палю, вытыркаецца з-пад вады, нібы шчогла. Рыбакі зрабілі гэты знак на возеры, каб ніхто блізка гэтага месца не вудзіў рыбу, бо заўсёды пасля нерад парэзаны нібыта ножом. Там з глыбіні вытыркаюцца велізарныя вострыя камяні, а сярод іх, ясная як зорка, свеціцца пад вадою жабер трава. Дух Фарон зладзіў там сабе жытло. Упадабаў ён гэтыя зёлкі. Калі ціхае надвор'е і яснае паўдзённае сонца свеціць на небе, ён самотны сядзіць у глыбіні, спёршыся правай рукою на дзікі камень і, пазіраючы на ясную жабер траву, засынае ў чароўных малюнках будучыні. Калі сядае сонца, гэты дух пакрывае жабер траву моцнаю сеткаю з раслін, якія там накшталт хмелю спляліся вакол дзікіх камянёў так, каб рыбы і верлівая вада не маглі калыхнуць яе лістоты. Сам жа выходзіць з возера, на вадзяных туманах выплывае ў поле, наведвае лагі і ўзлескі. Заўтра, калі воблакі не схаваюць сонца і возера будзе спакойнае, як шыба, у самую спякоту, дапільнуй гэтую хвіліну. Зайдзі ў возера і ідзі пад вадою да самага фаронавага прытулку. Ён будзе спаць, успёршыся на камень, а адкрытая жабер трава свяціцца на сонцы. Сарві лісток, але не вяртайся назад, бо трэба перайсці ўсё возера. На другім баку, прыклаўшы жабер траву да скроней, хутка ўбачыш дзіва і даведаешся сваю прышласць. Ці ж я рыба, сказаў Адольф, каб здолеў перайсці пад вадой усё возера.
Трымай вось гэта ў роце. І нічога благога з табою не будзе. Кажучы так, Шылка даў яму кавалачак нейкае кары. Паўдня Адольф усё глыбей заходзіў у ваду, нарэшце схаваўся зусім. Праходзячы там, дзе жывуць нямыя і халодныя стварэнні, ён страчаў дзіўных стогаловых і станогіх празрыстых істотаў, якія прачыналіся ад здранцвення, узнімалі плечы і зноў засыналі на дне. Калі падышоў да месца, убачыў жабер траву. Як крышталь на сонцы адбівалі яе лісткі яркае святло, а дух фарон, схаваўшыся ў зеляніне і ўспёршыся на камень, адпачываў, нагадваючы вялізны куст багавіння. Над ім і над жабер травою мітусіліся тысячы вадзяных істотаў. Адольф сарваў лісток і, не будзячы духа, пакінуў гэтае месца і пайшоў далей. Выбраўшыся з вады, дыхнуў на поўныя грудзі, выйшаў на другі бераг возера, адпачыў на зялёнай лугавіне і, прыклаўшы да скроні халодны лісток жабер травы, у момант адчуў сабе перамены. Перад яго вачыма з'явіліся зусім іншыя краявіды. Там на пагорку сярод бярэзін стаяў мураваны касцёлік, а цяпер ад дрэў тых толькі пянькі тырчаць з зямлі. Касцёл у руінах, без дзвярэй і даху. Дзе была вёска, цяпер пустка. Дзве толькі засталіся старыя грушы, якія нядаўна ён бачыў у садзе. Тут жа ля яго некалі каласілася буйное жыта. Цяпер тая ніва пакрыта дзікаю травою, быццам некалькі гадоў не бачыла ратая. Трывога агарнула яго сэрца, адышоўся ад возера і пайшоў далей аглядаць тую ваколіцу, якую колькі дзён таму перамераў нагамі са стрэльбаю за плячыма і ўсюды бачыў вялікія перамены. Зайшоў далёка, забыўся, якой дарогаю вяртацца, а сонца ўжо нізка. Ідучы хуткай ступою, пазіраў, ці не сустрэнецца дзе чалавечае жытло, каб адпачыць, пераначаваць ды распытаць, у які край заблукаў. Калі дзень ужо патух, і густы змрок лёг на лагі, Адольф падышоў да зусім незнаёмае вёскі. Каля аднаго дома грала музыка, скрыпач ды удар выціналі вясёлы танец, а некалькі маладзёнаў скакалі на вольным паветры. Адольф, стаўшы непадалёку, глядзеў на танцораў, і тут ён пачуў, як колькі пажылых незнаёмых людзей так гаманілі між сабою. «Ці не сорам ім скакаць», — сказаў першы. «Цяпер такія цяжкія часіны, ўсюды нястача». «Думаеш, яны маюць душу?» — кажа другі. «Кажуць часам добра, а робяць зусім інакш, не разумеюць, што гэта кара Божая». Сустрэча гэтая так уразіла Адольфа, што ён не мог ім і слова сказаць. Хутчэй пакінуў гэтую мясціну, абмінуў усе хаты і заначаваў у карчме пры вёсцы. На ўзыходзе сонца ён падрыхтаваўся да падарожжа, паведаміў гаспадару, дзе жыве, і запытаўся ў яго, якою дарогаю трэба яму вяртацца дадому. «Першы раз чую пра гэты край», — адказаў той. «Відаць, пан жыве дзесьці далёка ад нас». Здзіўлены Адольф пачаў распытваць вяскоўцаў і ад усіх чуў тое самае, што ўжо паведаміў яму карчмар. Тады падрыхтаваўся да далёкага падарожжа,
Купіў на некалькі дзён ежы і з клункам за плячыма пайшоў далей, кіруючыся на поўдзень. Тым часам надвор'е перамянілася, загрымела ў небе, і Адольф убачыў чорныя хмары, падзьмуў вецер. Не ўбачыўшы блізка ля дарогі чалавечага жытла, ён паспяшаўся ў лясны гушчар, каб хоць пад шатамі ялін схавацца ад залевы. Бачыць там нейкага старога. Сядзеў ён на спарахнелым пні, угары шумелі хвоі, а на галаве ягонай вецер кудлаціў белыя валасы. Падышоў бліжэй і, угледзеўшыся добра, пазнаў цыгана Шылку. Стары падняўся і, кланяючыся, сказаў: «Дзень добры, пане Адольф». «Ой, это ты, Шылка! Ледь пазнаў цябе. Чаму ты так хутка пастарэў? Колькі дзён таму назад бачыў цябе, дык не меў ты яшчэ сівізны на галаве, а цяпер валасы як малако». «Не, пане Адольф, не колькі дзён таму, ужо мінула больш за 10 гадоў, як ты мяне бачыў. Скажы, паніч, куды ідзеш? Не ведаю, дзе мой дом, дзе я цяпер, куды выведзе гэтая дарога, і неба хаваецца за хмары, і навальніца над галавою. Не хутка будзе такое добрае надвор'е, якое было тады, як я апавядаў табе пра жабер траву і пра духа фарона. Панскі дом далёка. Знаёмыя і прыяцелі ўжо рэдка ўспамінаюць тваё імя, мяркуюць, што даўно развітаўся ты з гэтым светом. Скажы ж мне, Шылка, якою дарогаю ісці мне да хаты? Ідучы праз гэты дзікі лес, убачыш 3 дарогі. Злева і справа шырокія шляхі, а між імі вузкая ўтравелая сцежка, што ідзе праз камяністае поле і цёмныя бары. Не бойся ісці далей па гэтай вузкай сцежцы, не глядзі на шырокія дарогі злева і справа. Раскажу, што сустракаюць людзі, якія едуць і ідуць туды, каб падарожнічаць з выгодамі. Леваруч цудоўныя малюнкі чаруюць вока. Зеленеюць пагоркі, на дрэвах даспявае салодкая садавіна, лугі раскашуюць духмянымі краскамі, азёры спакойныя і ясныя, як люстэркі, у вадзе люструюцца воблакі і дрэвы, што растуць на беразе, звіняць крыніцы, чыстыя, як крышталь, і гамоніць ад подыху лагоднага ветрыку лістота ў пекных гаях. Але там, на лугах і ў гаях, гуляюць русалкі. На галовах у іх пекныя вянкі з валошак, вусны іх каралавыя, вочы ясныя, доўгія валасы падаюць на плечы, яны ветліва страчаюць вандроўнікаў. Адны з іх, легкадумныя, заўсёды вясёлыя, скачуць і спяваюць, вабяць да сябе, смешаць, жартоўнаю гаворкаю завабліваюць у цёмныя лясы. Заблукаўшы там, няшчасны падарожны ніколі не выйдзе на дарогу. Іншыя маркотныя. У вачах меланхолія, словы іхнія хвалююць, пяшчотныя песні раняць сэрца, як страла, акунаюць думкі ў смутак, і, давёўшы гэтымі чарамі да роспачы, уцякаюць прэч. Праваруч высокія горы, а на іх велічныя замкі. Там шмат золата і срэбра. Гаспадары гэтых гмахаў пагарджаюць беднасцю і пакутамі, але і самі пакутуюць, бо апоўначы ў іх салонах скачуць шкілеты,
палохаючы лютым страхам і гасячы ўвесь бляск велічы. Дык бывай, пане, не магу я ісці з табою, бо кіруюся ў супрацьлеглы бок. Сказаўшы гэта, Шылка закінуў за плечы клунак і пайшоў павольнаю ступою. Адольф заходзіць у лес. Дзень быў хмурны, вецер шумеў у густых галінах. Юнак задумліва ўспамінаў мінулае, якое здавалася яму ўчарашнім днём. Выняў лісток жабер травы, які нёс з сабою загорнуты ў паперу, падзівіўся з незразумелай яго сілы. Пашкадаваў, што наважыўся ісці ў падводную краіну да духа фарона, зразумеўшы, да чаго давяло яго жаданне ведаць будучыню. Схаваў зноў свой лісток, уздыхнуў і пайшоў далей. Прыйшоў на тое месца, пра якое апавядаў Шылка, і, не зірнуўшы на дзве шырокія дарогі справа і злева, пайшоў вузкаю сцежкаю праз камяністыя палі і цёмныя бары. Ішоў самотны, не меў каму і слова сказаць. Рэдкі чалавек насмеліцца ісці праз гэтае месца. Бачыць толькі, як перапалоханы дзікі звер хаваецца ў гушчары. Чуе толькі стук дятлаў на сухіх хваінах і крыкі соек. Прыйшоў вечар, змардаваны дзённым падарожжам. Адольф прылёг на пагорку і, паклаўшы галаву на камень, заснуў. Спаў моцна, але нядоўга. Ледзь заранка ўзышла на небе, заспяшаўся, каб дзе-небудзь напаткаць чалавечую хаціну і пераначаваць пад страхою. Ідучы далей, узышоў на гару, але і адтуль не ўбачыў нідзе людзей, адно густы, як імгла, дым падымаўся недалёка за бярозавым гаем. Ледзь падышоў да таго месца, як выходзіць з гаю нейкая кабета. Высокага росту, ў белай сукні, твар заліты слязьмі. І, трымаючы ў руцэ меч, спыняецца каля дарогі. Заспяваў певень. Вось цяпер ужо не на перамену надвор'е, сказаў дзядзька, самая поўнач, прыйшоў новы год, страчайма госця, але якімі навінамі ён нас пацешыць. Сказаўшы гэта, ён наліў шклянкі палёнкі, і ўсе пілі, узаемна зычыўшы шчасця ў доме, здароўя і багатых ураджаяў на нівах. Пан Латышевіч, выпіўшы да дна, паставіў шклянку на стол і сказаў: «Мы не ведаем, што будзе, у адным толькі пэўныя. З кожным годам нас, старых людзей, усё меней. Абы толькі Бог захаваў маладых, каб былі шляхетныя і не забывалі звычаі і звычкі сваіх продкаў. А пан Латышевіч, успамінаючы пра смерць, псуе нам добры настрой. Такое рабіць не варта, сказаў Базыль. Нават на мяне напаў смутак, і, здаецца, быццам і не піў нічога. Навошта казаць цяпер пра такія рэчы? Я цыган. Маю аднаго коня, яшчэ не хачу ехаць на той свет. Сказаўшы гэта, ён наліў сабе яшчэ шклянку і выпіў, пазычыўшы ўсім здароўя і гумору. Базыль, як я заўважыў, сказаў Сівоха, чалавек чуллівы, яго кранае кожнае слово. Аднак трэба памятаць, што ён яшчэ не скончыў свайго апавядання. Праўда, не скончыў. Можа, калі-небудзь скончу. Дзядзька зноў наліў шклянкі і, падаючы адну сляпому Францішку, сказаў: «Пан Францішак увесь час задумлівы і журботны. Выпі з намі
і спадзяваймася на Бога. Жадаю вам і дзецям вашым шчасця. Няхай неба дабраславіць всіх добрых людзей, пашле нам ураджай і шчаслівыя дні. Яснасць на небе. Нечакана зыркае святло ударыла ў вакно і асвяціла пакой. Все змоўклі, перапалоханыя гэтым раптоўным дзівам, пасля выскачылі з хаты, думаючы, што недзе ў суседзяў пажар, убачылі на небе такую зыркую яснасць, што ледзь вока трывае, разлілася яна кшталтам велізарнай ракі. Палі, лясы і горы, пакрытыя снегам і асветленыя агністым небам, мелі дзіўны і захапляльны выгляд. Хмары, распаленыя чырвоным полымем, ляжалі на даляглядзе. Здавалася, што там тонуць у пажарах велічныя гмахі і стромкія вежы. Доўга моўчкі стаялі і паглядалі мы на гэты дзіўны і страшны малюнак неба. Нарэшце яснасць вогненнай ракі пачала цьмець і нікнуць у паветры. Патухлі хмары, і сутонне зноў ахінула неба і зямлю. «Дай Божа!» — сказаў дзядзька, вярнуўшыся ў хату, — «каб гэты знак нам спрыяў. За сваё жыццё трэці раз бачу падобнае дзіва, і заўсёды ў той год, калі бачылі такія пажары на небе, бывалі нейкія неспадзяванкі. Я ведаў старога, што памятаў лебедлівы год», — сказаў пан Латышевіч, і часта апавядаў пра дзівы, якія сам бачыў на небе. Гарэлі тады замкі ў паветры, і войскі біліся ў полымі. Страшэннае гора было ўсім. Людзі жывіліся адной травою. Аднак жа праз год злітаваўся Бог над галоднымі, і паўсюль спіжарні напоўніліся жытам. «Беднасць у нашым краі не навіна», — сказаў Сівоха. «Прыйдзе вясна, і рэдкі селянін, сеўшы пры стале, пакладзе хлеб перад сабою і будзе мець чым засеяць поле. Гэта заўсёдная нядоля да таго запала ўсім у памяць, што ўсё незразумелае ў нас заўсёды знак няшчасця. Будзьмо больш ашчадныя і руплівыя. Хто працуе і просіць Бога, той і сам жыве заможна і людзям дапамагае». Сляпы Францішак уздыхнуў. «Мы сустракаем і праводзім усе гады з адной і той самай песняй. Свет нам пілігрымка, а неба напамін. Летам, калі я чую гром, што скаланае ўсю зямлю, думаю пра ўсемагутнасць Творцы і пра ягоную міласэрнасць. Няхай будзе воля яго. Наша будучыня у яго руках». «Я чуў некалі такое апавяданне», — сказаў Сівоха. «Летам пасля захаду сонца перад нядзеляю ноч была ціхая і пагодная. Сяляне пасля дзённай працы дапазна размаўлялі пра сваю гаспадарку, адны парабкі пагналі коні на начлег, іншыя спявалі ў полі, вяртаючыся з паншчыны. Раптам убачылі ўгары дзіўнае відовішча. На ўсю сваю прастору раскрылася неба, і быццам бы сярод гэтага святла бачылі анёлаў, адзенне якіх было бялейшае за снег, а вакол галавы німб яснейшы за сонца. Усе ўпалі ніцмай, хто маліўся шчыра. Таму Бог такія шчодрыя даў дарункі, што ўсё жыццё тыя людзі не ведалі нэндзы.
Чуў і я гэтую гісторыю, сказаў Завальня. На маю думку, праўдзівую шчырую малітву заўсёды неба пачуе. Але дзе ж Базыль? Ён яшчэ не скончыў свайго апавядання. Азірнуліся ўсе, але Базыля ужо ў пакоі не было. Пэўна, сон яго адолеў, абазваўся Сівоха, бо я даўно заўважыў, што ён ледзь сядзеў і ўсё пачынаў драмаць. Але, пане гаспадару, час бы і нам ужо адпачыць. Заўтра не цэлы дзень спаць. Трэба быць на святой імшы. Але ж апавяданне пра жабер траву не скончана. Сказаўшы гэта, дядька выйшаў і загадаў падрыхтаваць гасцям ложкі. Патушаны агонь. Усе моцна спяць. Таварыш у падарожжы. Усюды прырода дзіўная, прыгожая і разнастайная. Чаргуюцца навальніцы і пагодныя дні. Здзіўлены пілігрым пазірае на змрочныя, вясёлыя і дзікія малюнкі горы лясоў, страчае людзей, якія, разумеючы яго думкі і пачуцці, радыя падзяліцца з ім цяжкай сваёй тугою. Усюды ёсць шчасце і нядоля. Усюды незразумелая наканаванасць вядзе нас па розных дарогах жыцця. Чаму ж чалавек заўсёды сумуе па сваёй роднай зямлі, як дзіця па маці? Такія думкі агортвалі мяне, калі на самоце падарожнічаў праз палі і цёмныя лясы далёка ад бацькаўшчыны. Было ўжо каля паўдня, чыстае неба, ціхі дзень, спёка. Зняможаны падарожжам і сонцам, я сеў каля дарогі ў засені бяроз. Непадалёку звінеў крынічны струмень, лашчылі мяне лёгкія подыхі ветрыку, што плыў з поля. Аддаўшыся марам, я ўспамінаў прыгоды мінулых гадоў і не заўважыў, як нехта падышоў да мяне. Быў ён высокага росту, клунак на плячах, смуглы ад сонца і ветру твар, худы, змучаны цяжкім падарожжам. Пачаў ён так: прыемна адпачываць тут, у засені бяроз каля крыніцы. Цяжка ісці ў такую спякоту, адказваю, а да вёскі ці да якой-небудзь аўстэрыі, магчыма, яшчэ далёка. Найлепей ісці, калі сонца схіліцца да захаду, і абзавуцца спевамі саловак лясы, а цяпер усюды глуха. І птушкам дакучае спёка. Куды ты ідзеш? Запытаўся я ў незнаёмца. Туды, далёка, паказаў ён рукою. Будзеш мне спадарожнікам, бо і я таксама іду ў той бок. Добра. Але, здаецца, бачыў цябе калісьці. Ці не на берагах Двіны? Можа, мы землякі? Мо і так, бо там прамінулі найшчаслівейшыя дні майго жыцця. Я северын, сказаў вандроўнік. Смутак і час змянілі мой твар. Вясёлыя думкі назаўсёды развіталіся са мною. Сёння я ўжо не той. Такія вось пуцявіны нашыя. Вспоминаю, цяпер ты вёў некалі рэй у вясёлых забавах. Пакуль не паглядзеў вакол сябе. А як убачыў і ўсё спасціг, вандрую па свеце і нідзе не знаходжу спакою.
Пуцявіны нашага жыцця, сказаў я, як пуцявіны жахлівых сноў. І цяжка дачакацца світання, якое б абудзіла ад гэтых страшных крозаў. Ці даўно, пытаюся, бачыў родныя горы і лясы? Нядаўна, адказвае. Наведваў той край, бачыў. Горы на сваім месцы, а лясы разрасліся яшчэ болей. Шмат перамен, змрочны час, неўраджайныя гады. Зніклі вясёлыя забавы сялян, і ў полі не пачуеш песні аратага ці пастуха. Толькі плачка на могілках сумным голасам кранае душы тых, хто ідзе блізка таго месца. Калісьці былі лепшыя часы. Люба было бачыць строі і забавы людзей на свяце або на вяселлі. Ці памятаеш, спытаўся Северын, вёску на беразе рэчкі Обаль? Ці памятаеш, калісьці там заможны гаспадар Лукаш выдаваў дачку замуж. У той час мы абодва цікавіліся народнымі забавамі і вясельнымі песнямі. Усяго там ставала гасцям. Багата было ежы і пітва. Памятаеш гэтую песню? Наехала гостей, полный двор, полный двор. Выбирай, Маринка, который твой. Да что в синем на коню сивым, то сват мой, а что в атласе, в желтым поясе, то девер мой. Пышно убранный, а конь буланый, то свекер мой, конь вороненький, сам молоденький, то милый мой. Самі словы гэтыя песні праўдзіва малявалі дабрабыт мінулых часоў. Людзі калісьці мелі ядвабныя хусткі, вопратку з добрага сукна, пекныя паясы, рослых і добраўкормленых коней, мелі ўсё дзеля аздобы і выгодаў, былі шчаслівыя. А цяпер зірнеш вакол, смутак бярэ за сэрцам. Дом Лукашоў стаіць пусты, без дзвярэй і вокнаў, здзічэлі вішні, засохлі яблыні, якія ён сам некалі прышчапіў. Сад без гаспадарскага нагляду парос дзікаю травою. Рэчка Обаль не змяніла свайго шляху. У тых жа берагах спяшаюцца да Двіны, але вусны людзей даўно ўжо кранала ўсмешка. На бледных і змрочных тварах адбіваюцца маркотныя думкі. Я пытаўся, дзе тыя старыя, што славіліся ў гэтых краях дабрынёю і ветлівасцю. Іх дзверы заўсёды былі адчынены суседзям і вандроўнікам. У сваіх дамах ладзілі вясёлыя забавы. Ніколі не адмаўлялі яны бедным, удовам і сіротам. Іх няма. Адно ўспаміны засталіся пра гэтых дабрадзеяў. Шмат наш край, сказаў я, зазнаў розных перамен шчасця і няшчасця. Знікнуць тыя чорныя хмары і цёмная бура, дасць Бог, закрасуе вясна, прыйдзе заможнасці на нашы лугі ды палі. Шмат праўды ў народных паданнях, сказаў Северын. Памятаю, у полацкім павеце ў гаворцы сялян пра схаваныя ў зямлі скарбы пачуў я гісторыю, якая добра стасуецца з нашай сённяшняй размоваю. В сітнянскіх лясах недалёка ад рэчкі Страдань ёсць горы, якія нібыта насыпалі самі людзі. Кажуць, там быў калісьці горад разбураны ворагамі.
А праз некалькі стагоддзяў на тым месцы стаяў маёнтак, жыў ім пан, імя яго Дамінік. І дасюль яшчэ памятаюць людзі. Там на гары блізу маёнтка правалілася зямля. Заўважыўшы гэтае дзіва, слугі адразу ж далажылі пану. Той загадаў памераць глыбіню, але найдаўжэйшая жэрдка не дастала да дна гэтае прорвы. Там мусяць быць багатыя скарбы, сказаў пан. Хачу паслаць у тую падземную схову. Няхай хто-небудзь, спушчаны на вяроўцы, з ліхтаром у руках агледзець тыя цёмныя лёхі. Але калі ўбачыў, што ўсіх апанаваў страх і не было ахвотнікаў выканаць яго волю, паслаў аднаго свайго чалавека, кажучы, што калі не паслухаецца, дык загіне на зямлі. Той мусіў выконваць панскі загад. Калі апынуўся на самым дне ямы з ліхтаром у руках, убачыў адчыненыя дзверы, скляпенне на слупах. Усюды магільная ціша. Са страхам мінае ён пустыя залы і ўрэшце заходзіць у велізарны пакой. Тут, асветлены агнём ліхтара, зіхацелі на сценах срэбным і залатым бляскам зброя і розныя аздобы. На крэсле каля стала спала кабета, абапёршы галаву на правую руку. Доўгія валасы бязладна падалі на плечы, на бледным твары відаць былі кроплі слёз. Яе чорны ўбор быў знакам цяжкай жалобы, ля яе ног спалі велізарныя страшныя мядзведзі. І яшчэ бачыў Дамінікаў пасланец незлічоныя скарбы ў адчыненых жалезных скрынях. І пакуль на ўсё гэта паглядаў, спалохана прачнулася кабета і кажа: ты шукаеш скарбаў у гэтым падземным палацы. Ад вашай хцівасці нідзе мне няма спакою. Пасля яе слоў прачнуліся лютыя звяры. Гарэлі іх страшныя вочы і тапырылася поўсць на спіне. Прабач, пані, залямантаваў той бедны чалавек, я не хачу скарбаў, але воля раз'юшанага пана паслала мяне ў гэты падземны палац. Я мусіў выканаць загад, бо загінуў бы за непаслушэнства. Кабета супакоіла велізарных звяроў, вочы яе заліліся слязьмі, і сказала яна: о, нешчаслівыя, яшчэ не выкінулі са свайго сэрца пыхі і лютасці. Загінуў бы ты на гэтым месцы, калі б прыйшоў сюды па сваёй волі. Дарую табе. Ідзі і скажы жорсткім людзям: не дадуць ім шчасця скарбы, калі міласэрнасць не змякчыць іхнія сэрцы. Гэтыя зямныя дарункі ўзбагачаюць тых, хто ў іншым чалавеку бачыць бліжняга свайго і брата. Так, адпачываючы пад шатамі дрэваў, доўга размаўлялі мы пра зменлівасць лёсу. Як некалі Бог дабраславіў працу продкаў, шчодрыя былі ўраджаі на палях, і велізарныя статкі пасвіліся на пагорках. Як пасля беднасці голад распаўзліся па цэлым краі, пра цяперашнія ўраджаі, пра людскія пакуты, пра старых, што выправіліся ў вечнасці, пра тых, што шукаюць шчасця ў далёкіх чужых краях. Сонца хілілася да захаду. Северын устаў, падрыхтаваўся ісці і сказаў: хадзем далей. Пакуль сонца сядзе, буду табе таварышаваць.
А там прыйдзем на месца, дзе разыходзяцца дзве дарогі, яны нас і разлучаць. Ідучы лясамі і палеткамі, Северын апавядаў мне пра ўсходнія і паўднёвыя краіны, якія прыгожыя краявіды сустракаў там, у далёкіх краях, якія вялікія чароды пасуцца ў стэпах і на гарах, як зямля, не вымагаючы вялікай працы, кожны год узнагароджвае багатым ураджаем і пра выгоды тамтэйшых жыхароў. У размовах хутка праляцеў час, і вось я ўжо бачу перад сабою могілкі, каплічку, драўляныя крыжы і дзве дарогі. Адна ў густы лес, другая далей праз палі і пагоркі. Тут і канец нашае супольныя вандроўкі і нашым размовам, сказаў Северын, сеўшы на магільны камень. Ён зірнуў у неба і аддаўся нейкім маркотным думкам, і мяне апанаваў смутак. У гэты час мы абодва нагадвалі журботныя магільныя помнікі. Хавалася на захадзе за рубінавым воблакам сонца, неба было пагоднае, рэчка свяцілася здалёку, як люстэрка. Паветра такое ціхае, што чуваць было, як дзесьці пераляталі начаваць на далёкае возера качкі. Зайграла ў пушчы музыка лясных птушак, заспяваў чароўным голасам салавей у блізкім хмызняку. Як шчыра ўся прырода цешыцца вясною у такое ціхае надвор'е, сказаў Северын. Чалавеку не дадзена сапраўднае весялосці. Багатыя, калі сонца сядае, маркоцяцца, што як адзін дзень, так і цэлае жыццё іх міне, схаваецца ад іх назаўсёды, смерць забярэ ў іх уцехі і вясёлыя забавы. Бедныя засмучаюцца, калі сонца ўзыходзіць, што абудзіла іх ад пакутаў і працы. А той, хто зазірнуў таямніцы людскога жыцця, узважыў, ацаніў іх жаданні і пачуцці, пашкодзіў свой розум, прытупіў зрок, вандруе па свеце, не бачыць зоркі надзеі. Шлях усюды высыпаны тернямі, і пад ранішнім сонцам абыякава паглядае гэты чалавек на магілы. Вось ужо і скончыўся дзень, на лагі апусцілася смуга, і змрок ахутаў зямлю. Вось і канец нашага кароткага падарожжа, вось і канец нашым размовам. Сёння не так, як некалі развітваемся ля магілы. Убачымся пасля смерці. Сказаўшы гэта, ён паціснуў мне руку, пайшоў шпарка сваёю дарогаю і хутка схаваўся ў пушчы, якая, як чорная хмара, хавала далягляды. Яшчэ нейкі час я моўчкі, як помнік, пастаяў над магілаю і самотны пайшоў далей з цяжкім смуткам на душы. У смутку. Сціжмы зорак уверсе то гаснуць, то зяюць. Хмары ночы схавалі нябёса ў скляпенні. У цямрэчы ўсё навакол патанае. Мне ж заснуць не даюць даўніх дзён маіх ценей. Эй, сябры, мы жылі шчаслівейшай парою. Сёння ж церні і глогі жыццё ўздымае. Колькі люду шукае на свеце спакою, след крывавы гаркоты
у сэрцы трымае. Той няшчасны, і гэта яго прызначэнне, хто чытае ў сэрцах і годнасць, і ваду, хто навек успаміны свае імкненні затаіў у грудях, як атрутнага гада. Гэты свет яму дзікай пустэльняй здаецца, ні душу, ані вока няма чым спатоліць, жаль у сэрцы. А думка бязлітасна б'ецца ў бяссонныя ночы, а ўдзень яшчэ болей. Надзея. Адчыняецца чорнае хмары заслона. Абшар нябёс бялее там, на ўсходнім краі, і як запаленая лямпа ў хмарах сонных, ярчэй за іншыя, нам гэта зорка зяе. Весляр, стамлёны штормам у водах акіяна, плыве пад зоркаю надзеі, без трывогі. Пяскамі Афрыкі вандруюць караваны, што ў неба глянуўшы, выходзяць у дарогі. О, зорка, да цябе заўжды ўзносіць вочы блукалец, што камень тугі нясе ў сэрцы. Калі жалобы хмара светач думкі змрочыць часінай буры, супыніўшы ў паняверцы. Дарма холодны розум шчасця дзесь шукае, дарма магутны розум лічыць слух бясконца. Сумленнага прадбачнасць акрыляе, што ўночы зоркі, тое ўдзень запаліць сонца. Бог. Ранак высветіў поле і бор напаўсонны, а на ўсходзе аблокі гараць, як рубіны. Шмат чуваць журавоў над вазёрным затонам, і ў зялёнай гушчэчы хароў салаўіных. Божа, колькі падзякі табе ў прыродзе! Загадаеш, і краскай вясна нас вітае, загадаеш, як слотная восень прыходзіць, і ў вырай вандроўнае птаства злятае. А даброты твае все стварэнні зазналі, там, дзе моры пяскоў пад адвечнай спякотай, там, дзе моры ільдоў назаўсёды паўсталі, ёсць апека твая над найменшай істотай. На дарогах жыцця церні раняць глыбока. Спі ж, вандроўнік самотны ў пустэльным спакоі. Бачыць гадаў атрутных тут Божае вока, і ягоны анёл назаўсёды з табою. Рада. Быў змрочны дзень у палове сакавіка, на панадворку падаў мокры снег. У хаце дзядзька размаўляў з рыбаком Родзькам пра лоўлю рыбы, пра гаспадарку ды пра клопаты бедных сялян, якім не будзе чым сёлета сеяць, калі палеткі вызваляцца з-пад снегу. Я падчас тае гаворкі думаў пра падарожжа і марыў, што ў чужых краях зусім іншы свет, пякнейшыя краявіды, прыгажэй цвітуць лугі, больш багатыя ўраджаі на палетках і людзі стакроць шчаслівейшыя. Дзядзька парушыў мой одум, кажучы: Янка доўга гасцяваў у пана Марагоўскага. Бываў і ў іншых дамах заможных нашых суседзяў, палюбіў іх ветлівасць, пасябраваў сім тым з маладзёнаў і нібыта назаўсёды з імі развітаўся. Заўсёды маркотны, задуманы, і гэтай вясною хоча нас пакінуць, мяркуючы, што дзесьці там у далёкіх краях багацце плыве ракою.
Я не шукаю багацця, адказваю, я хачу пазнаёміцца з думкамі і жыццём людзей у тых далёкіх краях. У маладосці трэба вучыцца, трэба пабачыць свет. Убачыш, зазнаеш і спасцігнеш, што і там, дзе зямля шчодра адорвае аратага, дзе лясы цвітуць накшталт зямнога раю, людзі ўсюды такія самыя. Там толькі шчасце, дзе чалавек жыве так, як Бог загадаў. Працуе рупліва і без хцівасці, не забывае бліжніх і спадзяецца на лепшае. У нашым краі доўгая і зменлівая зіма, часам мокрая, часам марозная і завейная, у лагчынах вада, на пагорках паўночны вецер нішчыць пшаніцу і жыта, аднак жа дбайнасць і праца можа перамагчы ўсё. Калі я набыў гэты фальварак, зямля тут нагадвала дзікую пустэчу. Аднак я не паддаваўся роспачы, імкнуўся ўсё палепшыць, выкапаў канавы, асушыў балацявіны, і на тым месцы вырас у мяне прыгожы бярозавы гай. Маю добрыя сенажаці, завёў жывёлу, цяпер, дзякуй Богу, і палеткі родзяць. Паны, што маюць прыгонных, марнуюць багацце на карэты, уборы і карты. Не раз вясною, калі ім бракуе чаго-небудзь, ідуць да шляхціца завальні. Хто працуе і спадзяецца на Бога, можа і тут быць шчаслівы і спакойны. Я гэта добра ведаю, дзядзечка, але жывучы ў гэтым краі, не чую і не бачу, што дзеецца на свеце, быццам вочы мае заслоненыя. Сумнае такое жыццё. О, што такое навука, ужо неспакойны. Хочаш яшчэ больш даведацца і летаеш думкамі недзе там, далёка, хочаш бачыць вялікі свет, і таму цесна табе тут з намі. Хочаш, як птах, вырвацца з клеткі. Родзька маўчаў і уважліва слухаў гэтую размову. Нарэшце, зірнуўшы на мяне, сказаў: «Нашы продкі не зайздросцілі багатырам, што жылі недзе там у далёкіх краях. Яны мелі ежу і вопратку са свае працы, а цяпер хцівасць прывяла злых духаў, каб здабывалі грошы з-пад зямлі, а таму смутныя гады і смутнае жыццё. Родзьку, сказаў я, нязменна мрояцца злыя духі, а ўсё ж такі сам іх не бачыў. Ці ж людзям не верыць, сказаў рыбак. Паніч, пэўна, не чуў, што здарылася на Сітнянскім возеры, а пра тое шмат хто апавядаў. Не ведаю, што там было. То я раскажу. Каля таго возера з аднаго боку вёска Сітна і дарога з Полацка на Невель, а з другога густы і цёмны яловы лес. Летам у ціхае надвор'е схавалася сонца, і зоркі паказаліся на небе. Сяляне, вярнуўшыся з поля, завіхаліся ля хат і чуюць раптам, як нехта за возерам каля самага берага, закрыты цёмным лясным гушчаром, спявае. І так моцна ды вусцішна, што чароды перапалоханых качак падняліся ў паветра, звяры, выгнаныя з лесу, беглі па палях і па горках, а сабакі скуголілі нібыта перад вялікім няшчасцем. Жыхароў гэтае вёскі апанавала трывога, і дрыготка працінала іх целы, бо выразна пачулі словы тае песні. И ситно мое, и глубокое мое, и скоброе мое, и шевино мое, и язно мое, и нещедро мое, и неведро мое,
і невельское маё, як маё, дак маё, і ўсё маё. Так спяваў нехта не адзін раз з вечара да самае паўночы, называючы ў гэтай песні не толькі азёры, але і ўсе рэчкі. Ісці туды, каб даведацца, хто гэта так жахліва спявае, усе баяліся. Нарэшце адзін смялейшы рыбак адважыўся. Узяў дубовы кій, некалькі камянёў, і ўвечары, калі той толькі пачаў спяваць, падышоў і з-за дрэва ўбачыў, што нехта вопраткаю і тварам зусім падобны на асташа, барада шырокая, твар круглы, вялікі, ў скураным фартуху, сядзеў на гнілым пні і крычаў на ўсё горла. Думаючы, што гэта сапраўдны асташ спраўляе свае чарадзейскія абрады, рыбак сказаў: «Не прыўлашчай сабе нашыя азёры і рэчкі». І з усяе моцы шпурнуў камень, трапіў чараўніку ў самы бок. «Эх, паламаў мне скабы!» Закрычаў шатан і кінуўся ў ваду. Скалыхнулася ўсё возера, і хвалі пачалі плёскаць у берагі. Рыбак спалатнеў, затрымцеў ад страху, але і шатан з таго часу ужо больш ніколі не спяваў, прысвойваючы сабе нашы азёры і рэчкі. «О, каб такім чынам, — сказаў дзядзька, — можна было пакараць усіх злых духаў, што шкодзяць людзям». «Спалохаўся каменя, шатан, — сказаў Родзька, — але ёсць яшчэ на небе перуны страшнейшыя за яго. А таму, паніч, не пакідай нашую зямлю. Будуць лепшыя часіны, і лепей будзе жыць між сваіх». «Часы мяняюцца, і ў людзях перамена, — сказаў дзядзька. Даўней наша моладзь не ведала і ведаць не хацела, што там дзеецца дзесьці ў далёкіх краінах. Жылі ўсе спакойна і шчасліва. Цяпер і на адукаваных нападае нейкі смутак. Ледзь скончыў вучобу, ужо яму самотна. Пакідае родныя палеткі, выпраўляецца ў далёкае падарожжа, меркуючы, што чужы вецер развее яго неспакойныя думкі. Маю сыноў, і ім, пэўна, гэты мой дамок будзе цесны. Уробленыя маёю працаю палі, гэтыя гаі не задаволяць іх жаданню. Не буду, аднак, пярэчыць ім, абы толькі Бог падмацаваў іх сэрцу любасцю да звычаяў нашых продкаў. Даўней пра тых асташоў нікому і не снілася, а цяпер хутка забяруць у нас зямлю і ваду, так што і нам трэба будзе ўжо уцякаць куды далей». Родзька ўздыхнуў, узяў шапку і сетку, якой прынёс рыбу. «Спяшаешся да хаты?» «Аднак яшчэ не так позна, — сказаў дзядзька. Ужо схавалася сонца, неба змрочнае, ноч будзе цёмная. Трэба спяшацца. Цяпер вялікі пост, калі зловіш што-небудзь, не забывай на мяне». Падарожныя. Як было ўжо зусім цёмна, усхадзіўся і шумеў за сцяною моцны вецер. Падаў мокры снег. «Нешчаслівы той падарожны, — сказаў дзядзька, якога заспела гэтая завейная ноч пасярод возера. Дарога цяпер цяжкая, ды і яе можна згубіць, блукаючы ў такой цямрэчы». Прамовіўшы гэта, ён паставіў запаленую свечку на падваконні, але, убачыўшы, што мокры снег наліп на шыбы і ўсё вакно белае,
быццам замураванае, паклікаў да сябе парабка і загадаў: запалі свечку ў ліхтары, прымацуй яго да доўгае жэрдкі і добра, каб не сарваў вецер, прывяжы да брамы. Выходзь часцей з хаты, як пачуеш галасы падарожных, адразу паведамі мне. Ноч цёмная і завейная, лёгка можа спаткаць іх няшчасце. Калі парабак прымацоўваў ліхтар, завальня надзеў футра і сам выйшаў з дому прасачыць, каб усё было зроблена хутка, як мае быць. Праз гадзіну на панадворку пачалі скуголіць сабакі, і хоць выў вецер ды шумелі густыя дрэвы вакол дома, можна было, аднак, пачуць галасы падарожных на самым беразе возера. І доўга на адным месцы паўтараліся крыкі, як быццам людзей там нешта трымала. Дзядзька паслаў парабкаў на дапамогу. Вада падмыла багністы бераг возера, і першы конь з цяжкім возам, збіўшыся з дарогі, трапіў на тое месца і ўваліўся ў ваду. Ды так, што яго ледзь выцягнулі ўсе разам на бераг. Пасля гэтага заязджае на падворак некалькі белых ад снегу вазоў, выпраглі коней, падарожныя зайшлі ў хату. Дзядзька, каб іх сагрэць і падмацаваць, кожнаму наліў ёмісты кілішак гарэлкі і загадаў даць вячэру з умоваю, каб кожны з іх апавёў байку або гісторыю са свайго жыцця. Пасля вячэры дзядзька прыладзіўся на ложку, я каля яго, парабкі паселі на лаве. Адзін з тых падарожных, ужо ў вяку, з бледным тварам, але ў моцнай і стройнай постаці, відаць, была фізічная і маральная моц, пачаў сваё апавяданне.